Вітаю! З вами Шпіцчумка і ви на каналі Пол Первого. І сьогодні до мене завітала незвичайна гостя. Акторка, співачка, дівчинка, у якої сполучаються несполучальні характери, білоруська помірковність і грузинська експресія. Кетеван Асраташвілі. Підписуйся і побігли глядеть. Так, у меня сегодня в гостях Кетеван Асраташвили. Все правильно? Так, все верно. Слухай, мне твое ім'я і прозвище, видиш, що нагадує одразу? Что? Некий такий специфічний бойовий клич. Ну, якби це би спочатку залагоджуєш свого ворога, Так. а потім бах і Асраташвили. А мені ведеш, як у театрі, коли працювала, Ну. і там один з акторів, він завжди зі мною вітався так. Кетеван-сан? О, Чомусь, тому ти не перший, я пол перший. не повновартісний. Полновартостный. Ты это не гляди, что у меня рука торчит там из одного места. Но это не важно. Цікаве ім'я, я ж так не вельми добре розумію у іменах людей. А що воно означає? Їм немає перекладу, але є така князьовна. Князьовна? Так, грузинська князьовна, тому я просто князьовна. А по-нашому це буде як Катя? Ні, нема такого. Це ім'я повновартісне, Кетеван. Ось, нема там такого, що у іншій мові воно по-іншому повинно гучати. А ще одне питання. А з котами воно не зв'язано ім'я? Ні, Ну, добре. я собачниця. Я зауважаю тебе часто в компанії з одним собачком. І не тільки з одним, насамрэч, але апошнім часом ось асабліві такі Ти міняєш ёсць. собаку як пальчатки, що ли? Ну, атрымліваецца так, хлопцаў няма, собак шмат. І нават хотіла сюди прийти з собаком, наколькі я пам'ятаю. Так, не дазволілі. Не дозволили, а ведаеш чому? Ведаю. Тому що у гэтай студыі собака можа быць толькі адзіны. Я ведала гэты адказ, таму і нормально. Пяройдзем да тваіх зашквараў адразу. Давай. Кажуць, што ты ездзіла у агіт-цягніку, за кагосьці спявала. Это правда? Не за кагосьці. А за што? Гэта быў цягнік да дня 9 траўня. Вялікай перамогі. Вялікай перамогі. Так. Ведаеш? Ведаю, што? Ездзіла. Патрэбна была скідка. Куды? На вучобу. Я там спявала вельмі душэўныя песні, вельмі балючыя. Якія? У мяне была такая песня, боже, на сейчас песні ты хочаш гэтыя вспамінаць? Это День Победы. Не, гэтага не спявала. Хацетучівка, боже, навошта гэта на тваім канале, не трэба. Што добрага было, так тое, калі мы прыехалі ў Берасці, я там, напрыклад, такая ўжо трошкі пасябравала, там з кісці пазнаёмілася і кажу, можна я сваю песню спею? І вось я першы раз там заспявала ў Берасці на канцэрце сваю песню «Боль», якая была вось моя першая песня даўным-даўно напісаная і прагучаўшая. Вось беларускамоўная, класная, клёвая. Я яе спявала там, таму гэта было класна. Там быў вечар, і я кажу, ну што вы ўжо толькі это, давайте мы адыдзем трошачкі. Я, насамрэч, увогуле вельмі люблю адыходзіць ад нейкіх там правілаў. Всё? Карацей, такая свавольніца ты. Свавольніца. Заўсёды такой быў. Окей. Ну і другі зашквар, які я знайшоў, што ты хотела, але не поступила у Академію унутраних справаў, правильно? Так. А насамрэч я вось думаю, а можа трэба было поступіць, быў бы там свой чалавек. Пад санкцыямі была б зараз. А слухайце, рабіць штосьці ўнутры. Гэта я зараз так думаю. Ну, я заўсёды казала, ой, там, слава Богу, там, тра-па-па. А зараз вось адказала і думаю, блін, а быць сваім чалавекам у такіх структурах? То бок, унідрыцца ўнутр сістэмы
І адтуль праводзіць партызанскую Я дзейнасць? думаю, што улічваючы мой характар, так бы і было, але гэта не мой свет. Вось, я пра гэта заўсёды кажу. Я проста трапіла туды на дзень адкрытых дзвярэй, і там быў такі гумар, там было вельмі шмат людзей, гэтыя мужланы ў гэтых... Я думаю, як? Ну, не тое. І гумар, і усе рагочуць, а мне не смешна. Вось, і таму я туды не пайшла. Яны перад табой дзверы адчынілі, а ты іх адразу зачыніла. Да, я пабыла там хвілінаў 5-10. Як вось ты, такая дзяўчына, спалучаеш у сабе, ну, неспалучальныя рэчы? Беларускі характар ці адсутнасць характару і прысутнасць грузінскага? Ну, слухай, насамрэч, я вось заўважыла такую цікавую рэч, што беларусы вельмі любяць рок-музыку. Рок-музыка — гэта ўжо пра тое, што людзям падабаецца выпускаць свае эмоцыі. Вось, таму назваць іх бесхарактарнымі я б не назвала. Вельмі яны характарныя, такія... Ну, слаба характарныя. Нет, я з гэтым ужо не згодная. І чым больш з беларусамі знаёмлюся, тым больш я бачу ў іх такую вельмі моцную, унутраную такую сваю лінію, якую яны будуць... Часам не скажуць пра гэта, але, ну, будуць яе мець на ўвазе. Затоіць крыўду, так? Я думаю, так. Вось, напрыклад, грузіны гэта наадварот. Яны не будуць затойваць, яны адразу скажуць. Гэта грузінская чарта ва мне ёсць, але часам я знаходжу, каб трымаць вось такое больш улыбнулася, пайшла далей, гэта штосьці пра беларускае. Праглынула, так? Праглынула, пайшла далей і зрабіла па-свойму. Гэта вось пра беларускасць, яна ва мне таксама ёсць, і я патрошачкі ёй пачынаю карыстацца, і мне падабаецца. Грымучая сумесь. Слухай, грымучая проста. Я думала, ты скажаш не сумесь. А што? Грымучая ну, не месь. Магу это слово ўжыць толькі ў дачыненні да сваіх сябровак. Калежанак? Калежанак, ну, каханак. Яшчэ адзін зашквар. У школе я была удзельнічала ў КВН камандзе. Это была каманда з адных дзяўчат. Жаночая. Феміністычная. І мы называліся сучкі. Сучкі? Просто з такой назвай можна было далей моцна не гумарыць. Вось, таму мы на гэтым і выязджалі. Уху! І колькі сучкоў у вас было? Чалавек 10. Ну, працягваючы тэму Беларусі і Грузіі. Вот, глядзі, ты, атрымліваецца, як? Нарадзілася ў Грузіі, правільна? Так, у Тбілісі, гэта мой родны горад. Пераехала у Беларусь. Так, у Барысаў. А потым што? Менск. Усход, my home is also hot. Як спяваў адзін барысаўскі рэпер. Ну, ты лепш ведаеш. І потым што? У Варшаву пераехала? Не, потым быў Кіеў, потым быў Гданьск, потым была трошачкі Варшава заездам, потым было ў Пшемышле, потым быў Вільнюс, і потым вярнуўся ў Варшаву. Ну, я скараціў трошкі твой маршрут. Ну, але пытанне не ў гэтым. Ну, зараз я ў Варшаве. Пытанне-то не ў гэтым. Ну? А чаму не паехала на радзіму ў Грузію назад? А вось гэта класнае пытанне, і насамрэч я доўгі час не магла знайсці на яго адказ. А потым я ўжо зразумела, што, па-першае, я, ну, неяк больш сярод беларусаў сябе адчуваю утульна. Па-другое, я менавіта за беларускай тэму з'ехала. І мне было важна працягваць гэтую гісторыю, таму што я лічу яе нескончанай. І па-другое, я такая трошкі больная на галаву. Мне трэба быць заўсёды у пекле. У пекле? Ну, побач... Ну, у Грузіі цяплей, чым у Варшаве, дакладна. У пекле жыццёвым. Ну, тут я знаходжуся побач там з тым, што адбываецца зараз, і што мяне трывожыць, што з-за чаго мне там баліць сэрца. І калі штосьці патрэбна, то я магу штосьці рабіць, дапамагаць у гэтых сітуацыях, таму што я лічу сябе
часцінай гэтага ўсяго, і мне вельмі важна працягваць штосьці рабіць, калі я магу хоць чымсьці дапамагчы. Пачалася вайна, я была тут, быстренько, там, хуценька, трым-пам-пам, я ўжо на мяжы там дапамагаю. І па-другое, ну, насамрэч, у мяне ў Грузіі вельмі кансерватыўныя, цудоўныя блізкія мае, але я туды магу паехаць толькі тады, калі я не буду ніяк ад іх залежаць, калі я буду сама ўсё ж рабіць, калі мяне не трэба будзе на кім-небудзь, я не ведаю, ажаніць, гэта далей. Вось у чымся справа. Ты казала ў адным са сваіх інтэрв'ю, што радзіму не выбіраюць, правда? Але ўсё ж такі я хачу прымусіць цябе зрабіць выбар. І выбіраць мы будзем сярод кухняў беларускай і грузінскай. А давай. І сябры, у нас зараз будзе гульня пад назвай «Меню». Катыван, зараз я буду называць табе пару страваў з беларускай і з грузінскай кухні, ці наадварот. І твоя задача будзе выбраць адну з іх. Давай пачнем з самага простага. Так. Хінкалі ці пельмені? Хінкалі. Джонджолі ці квашаная капуста? О, джонджолі, канешне. Безумоўна, То бок джонджолі. ты любіш есці кветкі? Так, это вельмі... Ой, ты сказала, нават і мне аж захацелася. Вельмі смачная кветка. Так і запішам. Ну, добра. А лаваш ці нарачанскі хлеб? Лаваш. Лаваш? Так. Добра. Суп, харчо ці боршч? Борщ. Грузінскі шашлык ці пальцам пханая кілбаса? Ну, канешне, безумоўна, грузінскі шашлык. Грузінскі ліманад ці беларускі квас? Лімонад. Блін. Прабач. Табе, дарэчы, налілі ліманадзіка туды. Ты заўважыла? Так, вельмі смачна. Ну, добра. Баржомі ці мінская 4? Боржоми. По-грузинску будзе правильно сказать борджоми. Чача ці самагонка? Ой, не то, не другое. А што? Гуино, мій орс. Гуино. Перакладзі-ка. Вино. Віно? Так. Это якое? Пладова-ягаднае ці это самае? Чырвоны дракон, чырвоны. ведаеш? Не, гэта цікава, насамрэч, таму што вось моя князёўна Катыван, Ну? яна кахетінка. А гэта радзіма віна, таму я вельмі люблю віно, гэта праўда. Я думаю, Італія радзіма віна. Не, Грузія. А Грузія чаго яшчэ радзіма? Ну, усяго. Усяго? Это у табе зараз грузінка скажа? Ой, татачка мною зараз ганарыўся. О, так. Вот можа ён ганарыцца, глядзіць это выпуск. А можа быць. Будзе ганарыцца. Можа. Далма ці галубцы? А, долма. Ну, хаця гэта не супер грузінская. А як армянская? Мне здаецца так, але не дакладна. Чурчхела ці зефір? Бабруйскі. Чурчхела. Ну і тады самае кароннае, самае Давай. важнае. Хачапуры ці дранікі? Это не... А? Так не можна. Не можна так. Ну, але... Абіраю і тое, і другое. Ну, слухай, у гэтай гульні безагаворачна перамагае твая грузінская палова, Так. але беларуская таксама ёсць у Грузінская палова з беларускімі дранікамі. Пераходзім да тваёй творчасці. Даўно шукаў адказу на гэтае пытанне і думаю, што ты мне на яго Зноў па-за шкварам адпавядзеш. пайшоў? Ну так. Скажы мне, месяц будзе доўгім? Месяц такі доўгі. За намі такія злыя волкі. А я для іх такая наіўная авечка. Бягу. Душа дрыжыць, як на паветры свечка. Яно ўсё так балюча, недарэчна, спалохана мучыш. Песню вельмі люблю. Вельмі люблю. Вельмі рада, што атрымалася ў нас. Але чаму там, скажы, такія дзіўныя словы? Ну, Трамвай словы... ідзе ў дэпо, разлілі малако, гуляем спортлато, што там? Ну, словы, яны вельмі пра Менск. Яны вельмі пра дом. Вось.
Спачатку ж гэта вось Паліна іх пісала, потым Даша Белькевіч дапамагла з перакладам. Вось, і гэта ўсё пра наш дом, ўсё нагадвае пра гэтае месца. Яна такая прадказальная адбылася. Месяц дагэтуль ідзе. Ну, а яшчэ у цябе ёсць калабарацыя з адным вядомым беларускім музыкам, вельмі вядомым, з Лявонам Вольскім. І праект «Эмігранты». Так. Скажы, каково это быть маці Лявона Вольскага? Цудоўна. Цудоўна, вельмі класна. Ну, там же, насамрэч, не Лявона, аж маці. А кого? Ну, усіх. Усіх? Вот это ты примерила на себя роль. Я сама здзівілася, сказанула і здзівілася. Да маці ўсіх. Это мне когось нагадвае. Ёсць бацька ўсіх, а тут Каціван маці ўсіх. А мяне сябры нават так называюць часам. Блін, мне трэба штосьці з сабой рабіць. Чаму? Ну, не трэба быць мацер'ю. Не мацер'ю не трэба, дакладна. Вот маці нормально. Ну і ўрэшце пытанне пра твою уласную сольную творчасць. Яна ёсць. Яна ёсць? Ёсць. А то я зайшоў да цябе на этот агрэгатар Spotify. Ну, і там 5 песняў толькі. Ну, так ужо 5. Гэта ўжо... Ужо 5 яны. Гэта ўжо малайцы. Але ведаю, што іх больш, нашмат. Так, нашмат больш. Але вось такі праблема. Такі ў мяне творчы шлях, ведаеш? Вось такі ён у мяне. Які? Тармазнуты. Я працую заўсёды ў калабарацыі з нейкімі сон-прадусерамі, вось. Там трэба да ўсяго дамовіцца, па ўсім згадзіцца, а ўсе творчыя людзі вельмі тонкія натуры, асабліва таленавітыя. Я працую заўсёды з вельмі таленавітымі. Ну, конечно, конечно. І вось у іх заўсёды бывае, штосьці там пайшло, штосьці не пайшло. Мэты там мы не ставілі такой, каб там собираць тысячнікі і гэтак далей. Чаго это? Ну, не было ніколі такой мэты. Была мэта ствараць музыку, ствараць штосьці тое, што падабаецца. А цікавая яшчэ рэч, насамрэч. Ну. Цікавая рэч, насамрэч. Ось, у тым, можа быць, радкі народзяцца зараз падчас праграмы. У тым, што гэтыя песні, яны нараджаюцца зараз, ну, вось выпускаюцца, яны зараз па-іншаму гучаць, і нібы трэба было перачакаць, каб яны вось выходзілі зараз. Ёсць штосьці. Як хорошае віно, каб настаялись трошки. Ёсць такое, штосьці ў гэтым ёсць. І, магчыма, яшчэ псіхалагічна, каб я ўжо была дарослая, была такая малая, трохі дурная. Зараз большая, дурная, ўжо па-іншаму ўсё адбываецца. Калі чакаць альбом паўнавартасны? Я не буду казаць. Мэты альбому не стаіць. Зараз па адной песенькі вылятае. Вось. Не буду казаць ніякіх дат. Я нават пачала нервавацца. У мяне вось мокрая ладошкі. Я не ведаю. У творчасці ўсё незразумела. У тебя ж не только ёсць твоя песенная кар'ера, так сказаць. Ёсць же яшчэ акторская. Ёсць акторская таксама. Гэта вельмі такая... Насамрэч, у мяне ўсё, што звязана з творчым маім жыццём, то яно ўсё такое, нібы, ведаеце, сама сабе прыдумала, што я там акторка, спявачка, сама сабе там штосьці напісала, сама сваіх сяброў сабрала, сама прыдумала сабе нейкі канцык. Вось... Ты ведаеш, як называецца? Сам играю, сам пою, сам билеты продаю. Вось, штосьці гэткае. Але, ну, нічога. Так, спектакль мы граем зараз. Так, які? Мазайка, так? Мазайка, так, класна, мы яго граем, па ўсёй Польшчы ездзім. О, бачыш? Збіраем людзей. Там эмігранцкія гісторыі на такую тэхна-музыку, якую нам напісаў Нікіта Залатарь. Гісторыі, яны збольшага нашыя, вось мы чытаем з Віталем Карабанем. І насамрэч мы думалі спачатку, я так думала, Віталь можа і па-іншаму, што гэта для беларусаў. Вы не дамаўляліся? Не па ўсім пытанням. Ён сам ствараў гэтую п'есу, але у размовах са мною таксама. Апынулася так, што яна вельмі зайшла палякам, таму што мы там падымаем такія пытанні, пра якія яны нават не думалі, што мы так жывем. І для іх гэта ўсё было сапраўды. Там яны бачаць, што эмігранты там ходзяць, там выпіваюць, дзесьці танчуць, дурэюць і думаюць, ну, класнае ў іх жыццё, пераехалі ў іншую краіну, тут развлекуха. У Гданьску мы гралі гэты спектакль, і пасля выйшаў такі мужчына, і ён падыходзіць мне і такі кажа, говорит, можна я тебя вот обниму?
я хочу поблагодарить и сказать, что у меня такое есть чувство, что мы в жизни пропустили урок любви, О, а бачиш? вы нам преподносите этот урок любви. Гэта быў самыя прыгожыя важныя словы, якія насамрэч услышала пасля гэтага спектаклю. І для мяне гэта здаецца вельмі важным, што людзі гэта атрымліваюць, што людзі гэта адчуваюць. Вось таму ёсць такая вось цудоўная праца ў нас так. То бок ты зараз ужо можаш выкладаць этот курс любові і Ой. кахання, так? Так, гэта не проста насамрэч, таму што гэта ведаеш, як вось не ведаю, кажуць там, бацькі заўсёды любяць дзяцей, але ў іх у кожнага ёсць у загажнічку свая гісторыя, калі там малы крычыць і маці хоча яго трэснуць кудысьці. Ну гэта не пра злосць, але пра такія моманты яны ёсць. У мяне в жыцці таксама бывае, што там Хочацца трэснуць? безумоўна, у гэты час я нібы так расчароўваюся ў тым, што мне хочацца жыць па любві, і каб усе там вакол любілі адзін аднаго і гэтак далей. Бываюць такі моманты, калі я разумею, што так не можа быць, і мне становіцца больна ад гэтага, але потым я ўсё роўна вяртаюся да таго, што буду сама пытацца трансляваць гэтае. О, бач, вось, это добра. Мне так падабаецца. Вось ты транслюеш адразу. Ну, а вы, шановныя гледачы, таксама, калі вы нас любіце, ставце падабайкі мне і Каціван. Так. Это будзе найлепшай праявай любові з вашага боку. Ну, расказвай, Каціван, сваю нейкую цікавую гісторыю эмігранцкую. Шмат іх, насамрэч. Але ёсць адна такая дурная. Я просидела 3 разы на карантине. Это калі быў этот самый вирус? Так, такі ж давно эміграцыі. Ну, карацей, я поехала ў Киев, пераболела там на ковід. І так, гэта было амаль 3 гады таму. Все, добра. І, я там не рабіла ніякай, я там не была ні да якой там медычнай установы прывязана, таму мне не далі... Поліклінікі не была прыкрэплена? Не, і мне не далі ніякага лісту, што я там перабалела. А мне трэба было ўжо ехаць у Варшаву, я там павінна была быць у здымацца ў кароткаметражцы Мары Танковіч. Вось, і... Про журналісток? Так. І я ехала ў аўтобусе, мне там прыслалі нейкі ліст, што я там буду удзельнічаць у кіна там трам-пам-пам, і мяне не павінны былі пасадзіць на ковід. А я толькі вось перахварэла. Вось буквально то перахварэла, у мяне ён скончыўся, і я паехала там, паехала ў Варшаву. І у мяне на мяжы. Гэта польскі там памежнік. Памежнік? Памежнік. Пан, польскі пан. Так. Неважно, памежнік. А я у першы раз так вось ехала з Украіны ў Польшчу, і ён там штосьці глядзіць на мою гэтую ліст, такі, не, карантын. А я такая, чаму? І ён па-польску там, а я тады яшчэ... Это яны так гавораць? Ну, я бы просто першы раз ехала, і каб разумець польску, яна зразумелая, асабліва для беларусаў, але калі трошкі ты пажывеш, а спачатку ніводнага слова просто не зразумела. І он що там... І кажа, карантин? І я такая, а я разумею, што нічога не магу змяніць, такая, окей. Трэба было, ведаеш, паказаць яму горло. На, паглядзі. Гланды чыстыя. Всё. Вось. Карацей, ён у мяне запытвае мой адрес, на які я прыеду. А телефончик взял? Не. Ён бярэ мне адресу маю. Я там кажу адресу свайго сябра, Марка, яго шмат хто ведае. Марк, прывітанне. Прывітанне. Хто бы ты ни был, прывітанне. Вось, і карацей кажу, і ён мне штосьці там па-польску патрэбна яшчэ вось гэта і гэта. Я не разумею, пра што ён мне запытвае. Я такая, не разумею. Он яшчэ раз, і такой ўжо злобны быў. Карацей, я заплакала. Ты заплакала? Так, тому што я не хацела з'язджаць з Украіны. У мяне тут на карантин садзяць, я толькі перахварэла і цяжка перахварэла. І мне так было всё гэта балюча, я заплакала. Мне там хтосьці з чаргі падказаў, што ён запытвае пра раён у Варшаве.
Типа, ты с какого района? Ну, дзе будзеш жыць, так. І я вось ужо там штосьці там сказала, хаця ён мог гэта паглядзець, просто я хацелася мяне давесці. Можа, яго кепска з геаграфіі Варшавы. Не, ён просто хацеў мяне давесці, і у яго гэта добра атрымалася. Давесці да раёна ці давесці псіхічна? Псіхічна. Ага. Я паехала ў Варшаву. Мне кажуць, што ну, Кэці, будзем неяк цябе гэта... Ну, будзеш збягаць. І мне, ну, пакуль рабілі іншую спраўку, якая ім патрэбна, але здымкі ж не прынясеш. Вось, я там сыходзіла уціхую, там дзесьці на 3-й дзень мне зрабілі... Па начох, у капюшоне. Ну, па тыпу. І мне зрабілі там уже іншы ліст. Пасля здымак я паехала ў Гданьск да свайго сябра. Там я была некалькі дзён. Ну, то бок карантин я па тыпу мяне пасадзілі, а я ну так сабе сидзела. Але ніхто не правяраў? Не. Потым я пераехала ў Гданьск, зрабіла там Джонсон, таму што я ведала, што мне трэба лецець у Грузію. Потым. Джонсон это... Джонсон такая адна. Одна что? Это... Ну, нагадай, як будет прививка. Прищепка? Прищепка. Прищепку ты зрабіла. Прищепку зрабіла. Ну, я думала, што я зраблю прищепку і ўсё. Я зрабіла гэты Джонсон. Чуть амаль не памерла, таму што мне вельмі яно цяжка аддалося, таму што я толькі перахварэла ковідам, і я там проста праз ад прыйшла. Праз зад? Праз зад. Караце, паляцела ў Грузію, Сакартвело, правяла там цудоўныя 6 дзён. І вяртаюся назад. Праз, а не на. Вяртаюся назад у Варшаву і забываю у самалёце телефон, де був мой пашпорт ковідний. І мене знову садять на карантин. Так я ще у Грузії. Ну. В Грузії сиділа так само? Потому что там Джонсон не принимает. Коли я приехала, там, оказывается, повинно было провести 14 дзён. А у меня не прошло 14 дзён. И меня там посадили потом в Польшу. Короче, ты поучиль посидела. Кроме Беларуси. Кроме Беларуси. Вот это тебе фартануло, конечно. В Беларуси до меня пришли тогда, коли я там уже не жила. Скажи, а ты сумуешь по Беларуси? Ну, безумовно, сумую. Безумовно, сумую. І цікаво, я не вельмі там, коли там сторіс записуються, як там «Мне передали аэрофлотские» там, или штосьці з ефір. Ефір. Мне гэта мало цікавіць, я не вельмі люблю беларускія салодкія всякі гэты штукі. Я сумую, просто я разумею, па чым я сумую. Я сумую па-былому. Я сумую па сваіх вуліцах, па паху, які там ёсць, не ведаю. І я разумею, што гэта тое, што было, але тое, чаго няма, але прайсціся па вуліцах знаёмым сваім, па якім там ты вельмі шмат хадзіў, і штосьці цікавага было, таму што ў час я жыла там, калі я была маладая. То бок гэта такое, ну, гэта першае, што мне проста па гэтаму сумую. Па-другое, мне проста, я разумею, што гэта бярэ тое, што нельга. Гэта як несправедліва. Я должна мець магчымасць, павінна мець магчымасць, а калі ты яе не мееш, то гэта дурацка. Вось. І, безумоўна, па сям'і, па дому, па праблемах, якія там былі, яны зараз здаюцца такімі... Па праблемах. Калі там не можаш здымаць пакой, ну, паедзеш да бацькоў, і шмат такога, там захварэў, ты ведаеш, куды ісці, што рабіць. Што б ты хацела зрабіць нейкае такое архідзела нейкае жыцця? У тебе есть справа жыцця нейкая? Нет. Правда? Да. Так. Погляди мне ў вочы. Погляди мне ў вочы і скажи, правда? Ты мне падабаешься, хорошая. Правда? Правда. Просто не хочешь говорить. Не, правда. Хочу быть человеком хорошим. Вось это и самое важное, так. Мне здаецца. Ну, может и так. Ну, что это я уже так? Ну, так. Человеком мне хочется быть классным, хорошим. Атрымліваецца? Спадзяюся, што так. Ну, калі я гляджу на сваіх сяброў, яны ў мяне такія цудоўныя, што я думаю, што
Може, я нічого така. Раз яны мяне вытрымліваюць. Ну, от яны пра гэта напішуць у каментарах, спадзяюся. Спадзяюся, Ну. праверым, які вы Ну. не сябры. Апошняе пытанне. Вось, калі ты вернешся, пры якой мове, што плануеш рабіць? О, я, безумоўна, планую вярнуцца, калі гэта будзе магчыма. І я лічу Беларусь такім месцам, у якім трэба будзе ўсё рабіць спачатку. Я гэта разумею, я разумею, што гэта будзе непроста, але гэта вельмі цікава. Я б хацела працягваць там займацца і музычнымі, і тэатральнымі справамі. Гэтаму заўсёды знойдзецца месца, таму што гэта тое, што усяляе ў чалавека нейкія пачуцці добрыя, трэба перажыць будзе ўсё. Таксама творчая яна заўсёды гэтаму дапамагае. Вось. Мне хочацца менавіта у творчасці быць заўсёды, працаваць з людзьмі. Я вельмі люблю дапамагаць з кімсьці, там, псіхалагічныя размовы і так далей. Я б хацела быць нават, не ведаю, перакраіць гэтую адукацыйную сістэму. Ну і, безумоўна, працягваць пісаць песні, граць спектаклі і быць дома. Вау, супер! Кэты вам, дзякуй табе, што завітала сёння да мяне ў госці. Па традыцыі ўсім гасцям мы дорым такого цудоўнага шпіца ў золаце, і табе такі таксама дастаецца. Можна? Ну, паставіш дзе-нибудь, будзе побач з тваім сабакам там стаяць? Я ўдзячна сваім бацькам. Вось, вось, вось. Вось правільна, правільна. Ой, мне вельмі прыемны, ён такі... Ой, класны. Вельмі класны. Так прыемна яго трогаць. Ну вось. Какуленька. Каго? А это нормально, я жопушку показываю камеру? А мы это выражем. Шкода. Ну і вам дзякуй, сябры, што вы глядзелі гэты выпуск, даглядзелі его до конца. Подпишитесь, калі ласка, на наш канал, ставьте падабайкі, каментуйте, слухайте музыку Кэти Ван, глядзіце яе выступленні і до новых сустрэчаў. Пакуль! Ура! Грузинскую крывю не спыніць, не стрымаць. Старадаўняй грузінскай пагоні не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Так. Максим Богданашвили. Так. Богданидзе. Богданидзе.